я бы хотел так само запросить членство оборот Крылатска. Хвала Христу. Навеки вечные Богу. Добрый день усім вам, шановні сябри. Вельмі прыемна з вами сустрэцца, асабліва з тымі, каго ведаў асабіста. І вы па не сваёй волі павінны былі пакінуць сваю радзіму, сваю бацькаўшчыну Беларусь. І так лёс пакіраваў, што сёння вы жывеце тут, у гасцінай для нас Польшчы. Так склалася таксама, што 2 тыдні таму, уласцівых поўных 2 тыдні таму, Бог і маім лёсам пакіраваў такім чынам, што я вымушаны быў прыехаць у Польшчу часова, пакінуць Беларусь з той адной мэтай і жаданнем, каб далей мець магчымасць выконваць сваю пастырскую дзейнасць, прапаведаваць Слова Божае. Бо, напэўна, большасць вас добра ведае, што, на жаль, тая ўлада, якая сёння ёсць у Беларусі, хацела пазбавіць мяне гэтага права прапаведаваць, якім чынам, калі спытацца, а такім чынам, што была санкцыя прокурора увайсці ва ўсе будынкі, у якіх я жыву, малюся, прапаведую, працую, дзеля таго, каб забраць усю тэхніку, камп'ютары, тэлефоны, і такім чынам ізаляваць мяне ад свету, зрабіць ізаляцыю сацыяльную. Ну, а для мяне гэта таксама была свайго роду такая смерць сацыяльная. Чаму? Таму што так склалася, што галоўнае прапаведаванне, якое я цяпер выконваю, я раблю пры дапамозе інтэрнэта, сацыяльных сетак і ў прыватнасці YouTube-канала «Ксёндз Барон». І вось, напэўна, забраўшы тэлефон, смартфон, усю тэхніку, мне просто заткнули таким чынам рот. Я мог бы сядзець у разонах і казаць Слова Божае, ну, але хто б мяне пачуў? Каб пачуць, то сёння, каб пачулі іншыя, сёння трэба просто браць у рукі мікрафон, як звычайны ксёндз выходзіць на амбону ў храме. Так, тут трэба браць мікрафон у рукі, трэба браць інтэрнэт, трэба ўключаць камеру і трэба прапаведаваць Слова Божае на камеру, каб людзі маглі чуць. Вось. Ну, а як забіраюць камп'ютары і тэлефоны, як прапаведаваць? Ну, і дзеля таго, каб уратаваць гэтую магчымасць, я пакінуў Беларусь, я вывез гэтае жалеза, ну, і мушу падрыхтавацца такім чынам, каб мой канал, YouTube-канал, сацыяльныя сеткі, усе мае сувязі з сябрамі, з вамі былі магчымымі, і у тым выпадку, калі хтосьці зноў захацеў бы жалеза ў мяне адабраць. Вось. І ведаеце, хацелася б сёння доўга не гаварыць, але хацелася б вельмі моцна падкрэсліць, сябры, тое, што мы павінны быць удзячныя Богу за тое, што мы нарадзіліся ў Беларусі, што мы там маглі жыць, што мы маглі там ісці тым шляхам, які Бог кожнаму з нас вызначыў. У гэтым была пэўная прыгажосць жыцця нашага. Але калі мы сёння апынуліся тут, то няхай у нашых сэрцах не будзе таксама нараканняў на лёс, што мы сёння вымушаны быць пэўнымі выгнанцамі са свайго краю. Няхай не будзе наракання на Бога, няхай не будзе наракання на нашых суайчыннікаў, якія яшчэ дагэтуль, быць можа, не абудзіліся такім чынам, як абудзіліся мы ўжо. Дзякуй Богу, што такі Бог дакрануўся да кожнага з нас, да нашага народа такім чынам, што ў мінулым годзе мы працерлі вочы, мы абудзіліся са сну, мы адчулі вельмі важны момант, што мы людзі і маем права жыць годна, дастойна. І вось гэта годнасць, яна ёсць у аснове таксама прапаведавання Евангелія, да? Гэта вельмі моцна упісваецца вось гэты хрысціянскі кантэкст у нашыя жаданні, нашыя спадзяванні. Вось. І таму
як кажа сацыяльнае вучэнне каталіцкага касцёла, вось пастырская дзейнасць, якой займаецца касцёл, якой павінен займацца біскуп, якой займаюся таксама я. Вось гэта пастырская дзейнасць, яна развіваецца ў двух кірунках. Гэта, безумоўна, абвяшчэнне тых асноў годнасці хрысціянскай, і ў гэтым касцёл бачыць паходжанне правоў чалавека. Ну а другі напрамак пастырскай дзейнасці не толькі абвяшчэнне гэтай асноў хрысціянскай годнасці, крыніцы правоў чалавека, але таксама і звяртаць увагу на тое, калі гэтыя правы кімсьці парушаюцца. Вось. Ну і калі мы абуціліся да гэтага дастойнага жыцця, годнага жыцця, мы павінны ісці гэтым шляхам. І сёння мы, конечно, не маем права думаць выключна пра сябе. Чалавек не можа быць эгоістам. Мы, нават прыбываючы тут, у Польшчы, павінны думаць пра Беларусь. Я скажу яшчэ больш. Мы павінны думаць не толькі пра Беларусь, але мы павінны ўсе думаць, тых, хто вымушана выехаў з Беларусі, што мы павінны ў Беларусь вярнуцца. Не ведаю, калі гэта адбудзецца. Але я ведаю адно: у нашай радзіме, у нашай краіне ніколі не будзе пераменаў, пакуль тыя, хто выехаў, не вернуцца назад у Беларусь. Шмат хто спытаецца, вяртацца куды? Там жа чакаюць міліцыянты, там чакаюць адміністратыўная адказнасць, там чакаюць крымінальныя справы, там людзей б'юць, катуюць, забіваюць, там забіраюць усё. Сябры, так, гэта ўсё так, але гэта ўсё матэрыяльны аспект. Гэта не так важна, калі чалавек думае пра сваю годнасць. І вось калі чалавек думае пра сваю годнасць, сваё дастоинства, то духоўныя справы стаяць вышэй. І вось магчымасць быць чалавекам свабодным, жыць у праўдзе, жыць у справядлівасці, жыць у любві, вось жыць і будаваць жыццё на гэтых каштоўнасцях грамадскага жыцця, што вельмі моцна прапісаны Хрыстом у Евангеліі, гэта і ёсць жыццё чалавека, які жыве годна, які адчувае сваю годнасць. І гэта вышэй. І вось да гэтага дастойнага, вышэйшага жыцця мы ніколі не дойдзем на чужыне. Мы павінны вярнуцца на Беларусь, каб у сваёй радзіме, у сваёй краіне зрабіць парадак, зрабіць магчымасць усім нам жыць згодна з вяршэнствам закона. Мы не патрабуем шмат. Неправільна думае той, калі думае, што трэба вярнуцца, адпомсціць. Трэба пазабіваць там таго ці іншага. Хрысціянін не мае права так думаць. Хрысціянін не мае права паддацца помсце. Хрысціянін мае абавязак жыць у любві, жыць у прабачэнні. Я на сваім YouTube-канале пастаянна кажу пра дыялог, пра прабачэнне, да? Але не блытайце дыялог і прабачэнне з іншымі рэчамі. Дыялог і прабачэнне, яно прымушае нас ісці да справядлівасці. І вярнуўшыся на справядлівасць, трэба проста тым людзям, якія сёння парушаюць закон, якія сказалі, што ім не да закону, даць магчымасць адказаць перад людскім законам. Перад гэтым вось законам, да, даць магчымасць ім адказаць. Калі хтосьці сёння з прапаведнікаў маўчыць і не кажа, што пакайцеся, і не кажа аб тым, што трэба вось тым, хто законы парушае, адумацца, апамятацца і кажуць, я не лезу ў палітыку, гэта не моя справа, ну то ён, конечно, вось займаецца самападманам. У гэтых словах няма ніякай праўды абсалютна. Праўда ёсць у тым, што калі ты любіш чалавека, то скажы злачынцу, ідзі ў суд, прызнайся ў сваіх злачынствах. І гэта павінна быць. І вось такія думкі павінны быць у нашых галовах. Калі мы хочам жыць шчасліва, мы павінны адчуць сваю годнасць, жыць на каштоўнасці грамадскага жыцця евангелічных, вярнуцца на Беларусь, таму што Беларусь перад усім, пачынаеце гаварыць на беларускай мове, ніколі не адчуеце сваёй годнасці ўнутранай, пакуль не будзеце ведаць матчынную мову, да? Вось гэта вельмі важны аспект, момант.
Вось. Ну а тады, аб'яднаўшыся ўсе разам вось з такімі думкамі, з такімі ідэямі, сапраўды на Беларусі мы зробім парадак. Да, я разумею, што вяртаючыся могуць быць пабочныя эфекты, таго аднаго забіць могуць, ну, але ўсіх не паздзяваецца. Але ў змаганні са свабодай, ў змаганні за свабоду, свабода павінна быць вышэй за зямное жыццё. Мы народжаныя не дзеля таго, каб схіляць галовы, каб быць нявольнікамі, рабамі, але мы народжаныя і створаныя Богам, каб жыць у вольнасці дзяцей Божых, жыць па-божаму, жыць па-хрысціянску. Дай Божа, вось Бог будзе нам благословіць наших добрых думках. А таму захочваю вас усіх не хавацца ў Польшчы, але збірацца разам, маліцца разам, сустракацца, падтрымоўваць адзін аднаго і задаваць сабе першае пытанне кожную раніцу, калі я куплю сабе квіток у Беларусь, каб там зрабіць парадак.